Агнешку Рамашэўскую гузы беларусы ведаюць як стваральніцу і шматгадовую дырэктарку тэлеканалу Белсат. Але ў сённяшнім нашым інтэрв'ю каналу Белсат прысвечана толькі адно першае пытанне. Пані Агнешка, раскажыце, чаму вас звольнілі з Белсату? Znaczy to trudne pytanie do mnie, bo ono jest w zasadzie chyba nie do mnie do końca, bo ja... Гэта складанае пытанне да мяне, бо яно, бадай, усё ж не да канца да мяне. Я магу толькі рабіць дапушчэнні, чаму мяне звольнілі, бо я не ведаю. Думаю, што мяне звольнілі найперш таму, што былі нейкія пляны па абмежаванні працы Белсату. Думаю, што гэта была галоўная прычына. Ja byłam bardzo istotną przeszkodą, żeby je realizować, to znaczy, ponieważ... Я была вельмі важнай перашкодай у іх рэалізацыі. Было вядома, што праз мяне не ўдасца так лёгка прайсці. Калі казаць проста, няпроста будзе мяне абысці. Менавіта таму трэба было мяне пазбыцца. Я гэта бачу менавіта так, што справа была ў гэтым. Гэта была прычына нумар адзін. Другой прычынай стала тое, што ў Польшчы цяпер адбываюцца вялікія палітычныя чысткі. Мяне палічылі чалавекам з іншага боку барыкады. Таго другога боку, які прайграў апошнія выбары. І ў сувязі з гэтым я павінна была сысці разам з усімі іншымі, незалежна ад таго, што я прыйшла зусім не ў той час, калі краінай кіравала тая самая каманда, якая была ва ўладзе апошнія 8 гадоў. Я прыйшла нашмат раней, але гэта нічога не мяняе. Зараз сітуацыя ў Польшчы настолькі вострая, палітычная барацьба і помста такія вострыя, што закранула і мяне. Але гэта другая прычына. Першай я лічу справу Белсату. Ja uważam, że to jest powód drugi. Pierwszy uważam, że dotyczy samego Belsatu jako takiego. Ну, менавіта многія людзі, которые каментавалі ваш сыход з Белсату, ваше звальненне, яны казалі пра тое, што гэта простое, што вы атайсамлюеце сябе з іншай палітычнай сілай, што вы кансерватар, што вы падтрымліваеце права і справядлівасць, або той урад, который кіраваў Польшчай да гэтага 8 гадоў. Сапраўды это так? Вы сябе атайсамлюеце з гэтымі людзьмі, і вы частка гэтай палітычнай сілы? Nie, ja bym raczej tutaj tak tego nie powiedziała. To znaczy, ja na pewno, można powiedzieć tak, że jeżeli... Не, я б так не сказала. Вядома, у мяне ёсць палітычныя погляды. У прынцыпе, большасць актыўных людзей, якія функцыянуюць у публічнай сферы, маюць нейкія палітычныя погляды. І ў мяне яны таксама ёсць. Bardzo one są nieortodoksyjne. Ja myślę, że pewnie... Яны даволі неартадаксальныя, і неаднаразова за апошнія 8 гадоў была праблема, што яны не пасавалі да мэйнстрыму. Шмат разоў было так, што мае погляды не пасавалі да так званай базы. Інакш кажучы, яны супярэчылі галоўнай лініі папярэдняга ўраду. Linią podstawową przyjętą przez poprzedni rząd. Ja mam poczucie, że ja nie przystaję do żadnej linii, dokładnie do żadnej linii. У мяне адчуванне, што я не пасую да аніводнай палітычнай лініі любога ўраду. Я магу сказаць пра сябе, што я больш традыцыйная, чым кансерватыўная, больш традыцыйная, чым прагрэсіўная. Я вельмі паважаю традыцыю і лічу яе важным элементам жыцця. Калі казаць пра грамадскія погляды, то я больш левая, чым ліберальная. Пад левымі поглядамі я разумею традыцыйнае значэнне гэтага выразу, то бок клопат пра тых людзей, якія не маюць прывілеяў і знаходзяцца ў горшых умовах. Вось такія ў мяне погляды. Але як гэта звязана з цяперашняй сітуацыяй? Гэта вельмі дзіўна, так як вы і сказалі. Бо выяўляецца, што тыя людзі, якія кажуць, што мяне звольнілі за іншыя погляды, лічаць, што гэта нармальна, звольніць кіраўніцу тэлеканалу, які займаецца Беларусю і ўсходняй Еўропай, толькі таму, што ў яе іншыя палітычныя погляды. Пры гэтым, не ведаючы, якія ў мяне насамрэч погляды. Яны проста мяркуюць, што яны могуць быць такія, як яны лічаць. То бок, калі ў яе няправільныя погляды, то яе трэба звольніць. Скажу шчыра, гэта даволі шакуючая пазіцыя. Зараз гэта ўжо не ў стане нікога шакаваць, але ў прынцыпе павінна. Ну, гэта вельмі па-беларуску, маючы на ўвазе сённяшнюю Беларусь лукашэнкаўскі. Многія людзі нават у Беларусі, прапагандысты, розныя тэлеграм-каналы, которые здзекуюцца там пра Польшу гавораць, пра вас, пра Белсат, яны сказалі: вот паглядзіце, вот вам дэмакратыя. Это нешта ёсць падобнае ці не? No więc ja powiem szczerze, że to, znaczy ja sobie to uprzytomniłam, że coś takiego ludzie mają w głowie i to co więcej... Калі шчыра, то я ўсвядоміла, што ў людзей такое ў галаве. І больш за тое, яны лічаць, што гэта нармальна.
І акурат гэта самая вялікая праблема. Бо калі так сапраўды адбываецца, а я дапускаю, што ў нейкай меры так і ёсць, як я і сказала на пачатку пра гэтыя два фактары майго звальнення, якія я лічу важнымі, то людзі пагаджаюцца з тым, што ў кіраўніка павінны быць правільныя палітычныя погляды. І калі прыходзіць новы ўрад, то яго павінны звольніць, а пасля наступны і тое самае. Właściwie się tak tylko troszeczkę to zamazuje, ale tak naprawdę się prawie że wprost mówi, tak jak... Гэта трошкі размываецца, але гучыць практычна наўпрост. Маўляў, на пасадах павінны быць свае людзі. Тут важна зазначыць, што я ніколі не была ніякай партыйнай дзяячкай. To w pewnym momencie już była taka w Polsce też robiona, jak w momencie tego mojego zwolnienia, całej historii z Biełsatem, była robiona taka atmosfera, że ja w ogóle niemalże byłam jakąś prawą ręką Kaczyńskiego w ogóle prawie. Калі мяне звальнялі, то рабілі такую атмасферу, што я была ледзь не правай рукой Ярослава Качынскага. Гэта абсурд, бо я ніколі не належала да гэтай партыі і ніколі не была асабліва блізкай з гэтымі людзьмі. Так я іх ведала. Але я ведала людзей з усіх бакоў польскай палітычнай сцэны. Я маю на ўвазе знаёмствы. Я была на «ты» з прэзідэнтам Браніславам Камароўскім, напрыклад. Я звярталася да яго Бронек, бо мы былі знаёмыя яшчэ з часоў, калі на яго казалі Бронек. Я была на «ты» з цяперашнім прэм'ерам Дональдам Тускам. Цяпер, можа, і не, але калісьці была, хаця ён быў больш з пакалення майго мужа, чым майго. Я ў тыя часы была маладой актывісткай з памежжа студэнцтва і салідарнасці. Я на «ты» з Ярославам Качынскім, бо ён пачынаў сваю дзейнасць ад удзелу ў так званым бюро ўздзеяння камітэту абароны рабочых у камуністычныя часы. Гэтым тады займалася моя мама, у прынцыпе, абое бацькоў. Гэта быў, бадай, 1977 год. Ён памятае мяне, калі мне было 15 год, і тады мы былі з ім на «ты». Ён быў яшчэ маладым пасля заканчэння універсітэту, вучыўся ў дактарантуры. Doktorantem. Więc jakby jestem z nim na ty. Więc w tym sensie ja jestem rzeczywiście, z Adamem Michnikiem jestem na ty to od 100 lat. З Адамам Міхнікам я на «ты» ўжо хіба 100 гадоў ад самага пачатку. І тое, што я на «ты» з Ярославам Качынскім, не азначае, што я жарсны прыхільнік партыі «Права і справядлівасць». Вядома, у мяне ёсць нейкія палітычныя погляды. Цяпер у Польшчы стала лічыцца нормай пазбывацца ад людзей з іншымі палітычнымі поглядамі. Я лічу, што гэта кепска. Адбываецца нешта вельмі нядобрае. І так быць не павінна. Dobre, coś się bardzo niedobrego stało, bo nie powinno tak być. Это супер пераход да той тэмы асноўнай, которой я хацеў бы гэтай размову прысвяціць. Гэта ідзе канфлікт сёння вот паміж тымі самымі людзьмі, которые калісьці у 70-е, 80-е гады змагаліся супраць камуністаў і камунізму Польшы або сацыялізму, уплыву Москвы. Сёння яны як бы вот вы з аднаго боку вас называеце, яны з іншага. Ці вы лічыце, што гэта окей, што так сітуацыя, людзі, которые змагаліся за свабоду Польшчы, вот зараз паміж сабой так канфліктуюць, бо гэта цікава з пункту гледжання таксама пабудова нармальнага грамадства ў будучыні ў Беларусі таксама. Людзі, которые сёння, у прынцыпе, яны і сёння сварацца беларускія дэмакратычныя сілы. Znaczy, konflikty niewątpliwie w polityce są w ogóle nieuniknione, prawda? Пазбегнуць канфлікту ў палітыцы немагчыма. Мяне гэта не здзіўляе. Але тое, што адбылося ў Польшчы, на маю думку, ўжо перакрочыла пэўную мяжу. Myślę, że odeszliśmy bardzo dawno, już właśnie my zapomnieliśmy już, co to znaczy PRL. Myślę, że gdyby młode pokolenie, bo już to jest 30 lat. To już tej... Думаю, што мы адышліся задалёка і забыліся, што такое ПНР, Польская Народная Рэспубліка. Ад часоў, калі Польшча здабыла незалежнасць, мінула 30 год, нават больш, амаль 34. Паспела вырасці цэлае пакаленне, якое гэтага не памятае. І гэта ўжо дарослыя людзі, а не маладыя, як было зусім нядаўна. Яны або нарадзіліся ў тыя часы, або мелі па 3-4 гады, калі пачыналася свабодная Польшча. Oni teraz mają prawie 40, oni są już zupełnie dorosłymi ludźmi, którzy tutaj już decydują o wielu rzeczach. Ім сёння амаль 40. Гэта дарослыя людзі, яны шмат у якіх рэчах прымаюць рашэнні. На маю думку, яны забыліся, што такое, калі ў цябе няма свабоднай краіны. Палітычны канфлікт цяпер вельмі сур'ёзны. Жаданне здабыць уладу таксама вельмі вялікае. Таму з'яўляецца ідэя выкарыстоўваць метады, якія зусім нядаўна яшчэ немагчыма было нават уявіць. Бо кожны памятаў, як было 30 год таму. Każdy pamiętał, że 30 lat temu jak było. A teraz już okazuje się, że można zastosować jeszcze taką metodę, jeszcze taką, można w taki sposób. А сёння, як выяўляецца, ўжо можна карыстацца такім метадам або дзейнічаць такім чынам.
І гэта не тое самае, што канфлікт у 90-е гады або пачатку 2000-х, на які можна было глядзець па-рознаму, ці ён добры ці кепскі. То бок, калі сілы і людзі, якія калісьці разам змагаліся ў салідарнасці, або раней яшчэ ў камітэце абароны рабочых разышліся, тады гэта было бачна. Але сёння гэта трошкі іншая гісторыя. Зараз мы пайшлі на адзін мост далей, jak było u одноименnym filmie. Myśmy już poszli o jeden most dalej, nawiązując do tej, że tak powiem, do filmu, o jeden most za daleko. Польская барацьба за свабоду, яна многімі ідэалізуецца ў Беларусі, напрыклад. Людзі хочуць таксама натхняцца гэтым прыкладам, таму што яны ведаюць пра салідарнасць, пра мільёны людзей, пра карнавал 80-го году, нават пра круглы стол пазней. Ці вы гэта бачыце таксама ў такіх колерах, што быў вялікі рух, который здолеў перамагчы камунізм? Tak widzę to. To znaczy myślę, że każdy, który przeżył Solidarność, ten czas przeżył... Так, я гэта так бачу. Думаю, што кожны, хто перажыў часы салідарнасці, перажыў нешта надзвычайнае. 1989 год, калі мы вярталі незалежнасць, гэта было ўжо пасля. Я кажу пра ранейшае. Nadzwyczajny czas. Ja po tym wiem, ja z tego oglądając to wiem, że istnieją wyjątkowe czasy w historii narodu. Назіраючы за гэтым, я ведаю, што ў гісторыі народа, у людзей існуюць выключныя часы. Ёсць часы, калі людзі паводзяць сябе надзвычай кепска. Ёсць сітуацыі, калі людзі не дзейнічаюць як асобы, а функцыянуюць у групе. Калі яны дзейнічаюць супольна. Гэтая група можа прымусіць яго да вельмі высакародных паводзінаў. Або наадварот. Jak jest przykład obozów koncentracyjnych zawsze był. Ёсць вельмі цікавы прыклад канцэнтрацыйных лагераў. Пра гэта пісалі і Шаламаў, а ў Польшчы Тадэвуш Бароўскі, або іншыя, хто апісваў нямецкія канцэнтрацыйныя лягеры. У кепскіх умовах людзі не аб'ядноўваюцца. Кожны дбае толькі пра сябе, кожны хоча выжыць. Калі ты дахадзяга ў лягеры, то ўжо пра іншае не думаеш, маральнасці для цябе не існуе. I te warunki społeczne są takie, że czasami są czas, kiedy ludzi się w aniołów przerabia, naprawdę. І гэтыя грамадскія ўмовы такія, што часам часы ператвараюць людзей у анёлаў. Я лічу, што гэты час салідарнасці, амаль 2 гады, насамрэч 1,5, гэта было ў 1980 і 81 годах, пасля было ваеннае становішча, дык вось той час выдаваўся цэлай эпохай, а людзі паводзілі сябе надзвычайна. Кожны, хто гэта памятае акурат так. Pamięta to w ten sposób. Moja matka ostatnio mówiła, że... Мая мама нядаўна казала, што чытаючы ўспаміны тых часоў, бачыць, як людзі па-рознаму гэта ўспрымалі. Людзі з вялікіх гарадоў бачылі гэта па-свойму, а людзі з маленькіх мястэчак па-свойму. Кожны лічыў, што самым важным было тое, што рабіў ён, што гэта было нешта суперважнае і што яму пагражала страшная небяспека. З іншага пункту гледжання, мы бачым, што гэтая небяспека, магчыма, не была такой вялікай. Але гэта не мяняе факту, што для гэтых людзей гэта быў фундаментальны досвед іх пакалення, фундаментальны вопыт іх часоў. У гэтых успамінах паўтараецца адна рэч, і ў маіх яна таксама засталася, што людзі паводзілі сябе зусім інакш. Нечакана ледзь не патрабаваннем стала, што ты мусіш паводзіць сябе высакародна, што ты мусіш быць добрым. Szlachetny, dobry. А што было імпульсам да гэтага? Чаму яно так пачалося? Dlaczego się tak stało? No stało się to... Гістарычным імпульсам стаў жнівеньскі страйк у 1980 годзе. Але нешта павінна было стацца такое, ці гэта лідеры выклікалі, ці гэта ці проста wypadkowość? Ja uważam, że to był po pierwsze etap, pewien etap, bo to jest tak, że... Я лічу, што, па-першае, гэта быў пэўны этап. Грамадства мусіць пэўныя рэчы ператравіць. Ажно страшна сёння ўявіць, якой разарванай была Польша пасля 1945 году. Kraj, który jak na wózek włożyli, przenieśli trochę ze wschodu na zachód, prawda? Cały kraj przesunęli po prostu. Краіну перанеслі з усходу на захад, усю краіну. Сотні тысяч людзей эвакуявалі з аднаго месца ў другое, я кажу пра так званую рэпатрыяцыю. Частка людзей сялілася на новых заходніх землях, на якіх яны ніколі да гэтага не жылі. Я кажу пра былыя нямецкія тэрыторыі. Часткова гэта былі людзі з усходу, з сённяшніх Беларусі і Украіны, часткова з цэнтральнай Польшчы. Усё перамяшана. Warszawa rozbita, tak jak Mariupol, prawda? Wyglądający współczesny. Варшава была знішчаная і выглядала як сучасны Марыюполь. Уявіце сабе 44 год. Ці гэтыя людзі былі здольныя да нейкага пратэсту? Не, яны жадалі хоць нешта адбудаваць.
Першая спроба пратэстаў з'явілася ў 1956. Пачаліся пратэсты, бо людзі сказалі, што яны не хочуць гэтага рэжыму, гэтай дыктатуры. No i po 12 latach, po 12 latach po raz pierwszy ja widziałam takie strasznie smutne zdjęcia. Мінула 12 год. Я бачыла вельмі сумныя здымкі ветэранак варшаўскага паўстання, жанчын, якія змагаліся падчас паўстання. Ім упершыню дазволілі афіцыйна адзначыць гадавіну гэтага паўстання. Бачна, што гэтым жанчынам за 30, пад 40 год. І яны стаяць у паўстанцкіх павязках і плачуць. Mogą wreszcie to obejść. No i potem znowu się okazuje, że znowu zaciska się ten reżim, zaciska się i tak do 68 znowu 12 lat. Пасля гэты рэжым ізноў стаў заціскацца, і так да 1968 году, і зноў 12 год адбываецца замарожванне. Увесь час замарожваецца. У 1968 годзе адбываюцца пратэсты студэнтаў, інтэлектуалаў, інтэлігенцыі. А праз 2 гады, у 70-м, пачынаюцца вялікія пратэсты рабочых. I teraz ten 80 to było znowu 10 lat, już nie 12, 10 lat. І так мы вяртаемся да 80-го. Мінула 10 год ад папярэдніх пратэстаў. Але ад вайны мінула шмат часу, а той супраціў быў для палякаў вялікай легендай. І падзеі 1980-го стваралі ў вялікай меры дзеці былых жаўнераў арміі краёвай, якія змагаліся падчас вайны. І нават, калі іх бацькі не прымалі непасрэдны ўдзел у баявых дзеяннях, то самі яны ідэнтыфікавалі сябе з гэтым этасам. Z takim etosem, z takim w każdym razie, z tym się identyfikowali. I teraz ten 80 rok jednocześnie to była wystarczająca ilość swobody gierkowskiej. У 1980 годзе было дастаткова свабоды перыяду Эдварда Герека. Бо калі быў сталінізм, то гэтыя людзі нічога не маглі зрабіць. Яны сядзелі і чакалі, калі можна будзе зрабіць хоць нешта. Czas Edwarda Gierka, lata od roku 70 do 80. Часы Эдварда Герека, гэта часы ад 70 до 80 гадоў, былі трошкі свабаднейшыя. У 1976 годзе з'явіўся камітэт абароны рабочых. І тады людзей ніхто не садзіў на 8 год у турму. Кагосьці пасадзілі на паўгода, але пасля вызвалілі. Гісторыя вучыць нас, што рэвалюцыя адбываецца тады, калі адбываецца нейкае паслабленне. Się trochę rozluźnia z jakichś przyczyn. Як у Беларусі адбылося 3 гады перад 20-м годам, больш-менш называецца макеевская лібералізацыя. Tak jest. Od 16 roku zaczęła się właściwie taka, no ja sama Менавіта, ад 2016 году пачалася такая... Я і сама тады шмат ездзіла ў Беларусь, так і было. polega na tym, że z kolei Бо пастаянны тэрор немагчыма ўтрымаць. Тады ад гэтага пакутуе эканоміка, пачынаюць нервавацца тыя, хто гэты рэжым падтрымлівае. Бо іх таксама знікае магчымасць развіцця, каб зрабіць нейкі рух наперад. boju ruszenia się do przodu, zaczyna się ten system w związku z tym rozpychać. І тады сістэма пачынае трошкі рассоўвацца. Гэты працэс пачынаецца знутры. І тады сістэма пачынае рассыпацца. І вось тады адбываецца рэвалюцыя. На маю думку, гэта і адбылося ў 1980 годзе. Да гэта дадалася незалежніцка-вызвольная традыцыя, якая сярод палякаў вельмі папулярная, што Польша заўсёды мусіць змагацца за свабоду. І гэта была традыцыя 1980 году. Polska musi walczyć o wolność ciągle. No i to była ta tradycja 80 roku właśnie. Вот зараз у Беларусі час я вельмі часта бачу паралелі з польскім ваенным становішчам. Магчыма, не пагодзіцца, некаторыя людзі са мной не пагаджаюцца, калі агучваю такія думкі. Але па сутнасці гэта нешта ёсць падобнае. Маецца на ўвазе час моцных рэпрэсій, калі нельга падняць галаву, калі ніякая грамадская актыўнасць або палітычная немагчымая па сутнасці. І ў Беларусі мы зараз бачым, магчыма, у нейкі суперглыбокім падполі нешта адбываецца, але на паверхні абсолютна нічога. А што вот вы тады былі як бы героем, гераіні дакладне таксама гэтага руху, што можна было рабіць у польскім падполлі антыкамуністычным ад 81 года, калі вялі ваеннае становішча, да 89 года, калі адбыліся часткова свабодныя выбары, куды трапілі людзі салідарнасці ў парламент? Po pierwsze, no bardzo dużo można było robić, to prawda, bardzo dużo. Вельмі шмат чаго можна было рабіць. Але, на маю думку, паралель паміж 1980 годам у нас і цяпер у Беларусі хібная.
У Беларусі ўзор тэрору ўсё яшчэ большы. Wciąż poziom terroru jest większy na Białorusi. To nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości. У мяне няма ніякіх сумневаў. У нас самы жорсткі прысуд, які выдаў суд ваенна-марскога флоту ў Гдыні, быў на пачатку ваеннага становішча. І гэта было, бадай, 10 год турмы. Chyba 10 lat. Пераб'ю на секундачку, скажу, што ёсць лічбы, я не ведаю, наколькі яны можна аб'ектыўнымі лічыць, што ёсць смяротныя ахвяры, я не ведаю, як іх лічылі, але падчас ваеннага становішча ў Польшы нібыта гэта амаль 100 чалавек загінула. Хаця это маглі вельмі у Беларусі все-таки менш. Owszem, bo to było przede wszystkim, liczy się górnicy w Wujku chociażby, no to iluś poległo po prostu w czasie strzelania do strajkujących górników. Так, у гэтай лічбе фігуруюць расстраляныя гарнякі з шахты Вуек. У іх стралялі падчас пратэсту. Пасля былі выпадкі збіцця і забойстваў розных дзеячоў, пачынаючы ад ксяндза Папялушкі. Потым былі яшчэ святары. A potem jeszcze kolejnych księży. Zamordowanych zostało 2 kolejnych księży, ksiądz Zych i ksiądz Suchowolec w Białymstoku, ksiądz Zych tu pod Warszawą. Былі забітыя ксёндз Зых з-пад Варшавы і ксёндз Сухаволец у Беластоку. Ale to nie zmienia, to, że ofiary śmiertelne były, to jest troszkę czym innym niż... Але тое, што былі смяротныя ахвяры, гэта трошкі іншае, чым пастаянны ціск тэрору, як шматгадовыя турэмныя зняволенні. Калі я чую, што пра Міколу Статкевіча нічога не вядома з 600 дзён, як піша Марына Адамовіч, у Польшы такое проста не магло адбыцца. Каб 600 дзён нічога не было вядома. Нават калі 6 дзён нічога не ведалі, гэта ўжо была вялікая мітусня. У 2020-2021 годах у Беларусі ў турмы садзілі жанчын, у якіх былі малыя дзеці. У Польшы такога не было. Калі б пасадзілі, то і праз месяц бы вызвалілі. Więc ciągle to była jednak mimo wszystko inny poziom represji. Нягледзячы ні на што, ўзровень рэпрэсій быў зусім іншы. Вяртаючыся да падполля, так, яно было актыўнае. Але гэта адрознівалася, калі мы паглядзім на 1981 альбо 89. Гэта была нават не сінусоіда, а прамая лінія ўніз. Пачыналася ўсё ад вельмі вялікай актыўнасці. Улады з гэтым змагаліся, ale гэтая актыўнасць была велізарная. Ja byłam internowana 13 grudnia i wyszłam z internowania, wypuszczono mnie ze względów zdrowotnych, bo ja jeszcze nie zostałam wypuszczona, ale na tak zwaną przepustkę. Я была інтэрнаваная 13 снежня. Вызвалілі мяне праз стан здароўя, дакладней, мяне вызвалілі на бальнічны. Гэта было 30 красавіка. І гэта паказвае, якой была тая сітуацыя. 30 kwietnia wypuścili mnie, czy nawet 29 chyba, wypuścili mnie z obozu w Darłówku. 30 або нават 29 мяне выпусцілі з лягеру ў горадзе Дарлове. Я атрымала свае рэчы, надзела заплечнік і пайшла па дарозе ад гэтага лягеру. Спачатку да каго? Да святара, у плябанію, каб расказаць, што я выйшла. Бо ўсе ведалі, што ксёндз перадасць гэтую інфармацыю іншым. Там быў вельмі прыемны святар, мяне накармілі, абедам паслалі далей. Я села ў цягнік і з гонарам дастала з торбачкі, дзе ў турме захоўваліся прыватныя рэчы вязняў, упрыгожванні, гадзіннік, вострыя прадметы. Гэта ўсё было зачынена ў дэпазіце. Я думаю, што ў Беларусі адбываецца тое самае. Myślę, że na Białorusi jest tak samo. Identyczna sytuacja była. Tak, no i to odjęli mi to. Ja miałam tam znaczek. Tam był mój znaczek NZS, czyli Niezależnego Zrzeszenia Studentów. У мяне там быў значок НЗС, незалежнае згуртаванне студэнтаў. Я прышпіліла значок і села ў цягнік. У купе нейкая пані адразу мне сказала, што гэтага больш нельга насіць, каб я яго зняла. Мала хто ведаў, што я ўжо выйшла, бо я паспела сказаць толькі святару. Мабільнікаў, як вядома, яшчэ не было. No i wobec tego pojechałam do Gdańska, gdzie koleżanka, z którą siedziałam, żona takiego ważnego opozycjonisty, czyli Andrzeja Gwiazdy, Joanna Duda-Gwiazda. І я паехала ў Гданьск, да сяброўкі, з якой я сядзела. Яна была жонкай важнага апазіцыянера Анджея Гвязды, Йоанна Дуда-Гвязда. Яна была таксама вельмі важнай апазіцыянеркай часоў салідарнасці. Яна мне сказала, каб я ўзяла ключы ад кватэры ў суседзяў і каб затрымалася ў іх кватэры ў Гданьску. Я так і зрабіла. Падумала, што я не была ў Гданьску, то пагуляю дзень па горадзе. Тым часам ксёндз паспеў перадаць вестку, што мяне вызвалілі. Ён перадаў гэта ў касцёл святога Марціна. Там аказвалі галоўную дапамогу рэпрэсаваным. Мая бабуля і яе сестра ўжо ведалі.
І нашы суседзі, якія займаліся нашай кватэрай, дапамаглі бабулям, пайшлі сустракаць мяне на вакзал. Postanowili wyjść po mnie, babcie wyszły na jeden dworzec, syn sąsiadów na drugi dworzec, czekali, rozstawili się na wszystkich dworcach w Warszawie, gdzie ja mogłabym wysiąść. Бабуля на адзін, сын суседзяў на іншы. Яны чакалі мяне на ўсіх вакзалах у Варшаве, куды я магла б прыехаць. Нехта на заходнім, бабуля на цэнтральным. Суседзі мяне чакалі, пры тым, што я іх да гэтага не ведала. Мы проста віталіся. Я іх раней не ведала. І тут нечакана выявілася, што гэта нашы самыя блізкія сябры. І так засталося да сёння. Я да іх езджу, мы вельмі блізка сябруем. Такія адносіны стварыў той час. Teraz co dalej się można było? Potem na przykład paczki robiliśmy do więzienia już potem dla... Што можна было рабіць яшчэ? Пасля мы рабілі пасылкі ў турму для майго тады яшчэ нарачонага, а пасля мужа. Гэтыя пасылкі я рабіла з сынам нашых суседзяў. А зусім нядаўна я даведалася, адна жанчына мне сказала, што яна сваячка той жанчыны, якая жыла ў гэтым самым будынку, 2 паверхамі ніжэй. І яна сказала, што мой тата хаваў там сам выдат. Bibułę trzymał, czyli podziemne wydawnictwa. Sam wydatek, tak. A ja nawet nie wiedziałam, że on w kapciach schodzi, żeby nie było widać, że buty zakłada, coś tylko... Я пра гэта нават не ведала. Я бачыла, што ён выходзіць кудысьці ў тапках, каб не было бачна, што надзявае абутак. Ён у шкарпэтках ішоў 2 паверхі ніжэй, але я не ведала пра падпольныя выданні там. Сапраўды, я пачула пра гэта зусім нядаўна. У вялікай ступені апазіцыя была акурат вось гэтым сам выдатам. А наколькі гэта было пашыраная з'ява? То есть можна ж мець розныя аўдыторыі, там 5000 чалавек, або у Польsce все-таки 40 мільёнаў чалавек жыло? Myślę, że tak się szacuje się, że aktywnych w tej opozycji... Лічыцца, што актыўных дзеячаў у той апазіцыі, калі мы кажам пра яе да жніўня 1980-го, то бок да салідарнасці, яна была маленькая, але была. А пасля была шматмільённая салідарнасць. Prawie 10-milionowej. No przedsierpniowa opozycja to była na pewno nieliczna. Ja myślę, że to było po kilkaset osób w każdym dużym mieście. Да 1980 году апазіцыі было няшмат. Думаю, што па некалькі сотняў чалавек у кожным вялікім горадзе. Не думаю, што больш. У некаторых гарадах было і па некалькі дзясяткаў чалавек. Але і пасля ваеннага становішча людзей, якія пастанавілі дзейнічаць, я кажу нават не пра 1982, калі было шмат актywnych ludzi. Ludzie byli szalenie aktywni, wręcz sąsiedzko aktywni. Trochę podobnie jak na Białorusi zresztą pod tym względem. Jak była demonstracja w... Была нейкая суседская салідарнасць, трохі як у Беларусі. Памятаю дэманстрацыю з нагоды другой гадавіны жнівеньскіх пагадненняў. Гэта быў 82 год. Я тады была на кракаўскім прадмесці ў Варшаве. Пасля за намі гналася паліцыя. Людзі адкрывалі пад'езды, каб мы маглі там схавацца ад міліцыі, якая за намі гналася. Była ogromna solidarność między... Была вялізная міжчалавечая салідарнасць. Гэта 82 год. Але пасля такога было менш і менш. Для распаўсюду самвыдату, для арганізацыйных справаў патрэбныя былі памяшканні. Спачатку людзі ахвотна прапаноўвалі свае кватэры, але з часам гэта рабілася ўсё больш складаней. Нейкая частка людзей ўсё яшчэ хавалася. Так было яшчэ ў пачатку 82 году з маімі бацькамі. Нехта ж мусіў ім даць гэтую кватэру. Ім яго даў, напрыклад, апазіцыянер Збігнеў Буяк. Яны праходзілі праз некалькі кватэраў. Але пасля з гэтымі кватэрамі стала ўсё складаней. Каля 1984 году ці 85-го з гэтымі кватэрамі стала зусім кепска. Zaczęło być bardzo trudno o te mieszkania, czy 5. Але таму, што людзі здэматываваліся, ці якая была прычына? Ці яны баяліся проста камуністаў, міліцыі, ці проста ім увогуле не цікава это ўсё ўжо было? Ja myślę, że jakby to powiedzieć, trudno powiedzieć, no coraz bardziej się bali, to też tak. Znaczy, Складана сказаць. Думаю, што страх станавіўся мацнейшым. З аднаго боку была сіла, што ты хочаш памагчы, нешта зрабіць, а тут сіла, што ты баішся. І калі адна слабне, што ты хочаш рабіць усё менш, што больш баішся, то ўсё пераходзіць на іншы бок. І наадварот. Калі ты ўвесь час баішся, але ўсё большай робіцца сіла, што ты хочаш нешта зрабіць, то гэта ўсё перасоўваецца на бок актыўнасці. Неяк так гэта выглядае. Coraz mniej to się przesuwa na stronę robienia. Tak to wygląda. І так до 89 года? То есть, па сутнасці, дзейнасць была у большасці сам выдат? Tak, ciągle działały komórki, w wielu zakładach pracy działały komórki Solidarności, na przykład zbierały pieniądze na represjonowanych. Так, сам выдат. Nasza sąsiadka На заводах усё яшчэ дзейнічалі ячэйкі салідарнасці, якія збіралі грошы на рэпрэсаваных.
Наша суседка, про якую я ўжо казала, была настаўніцай, і ў яе была свая настаўніцкая група. Яна ім прыносіла газеты, а яны скідаліся на рэпрэсаваных. Пераважна było tak. Co tam jeszcze było? No myśmy na przykład, jak młodzież, no to robiła, przecież myśmy robili ten ruch pokojowy. To już Што там было яшчэ? Мы, моладзь, зрабілі, напрыклад, рух за мір. Гэта было ў другой палове 80-х. Мы падумалі так, што калі камуністы ўвесь час змагаюцца за мір, na zachodzie. і гэты мір бясконца такі важны, яны ўсім гэтым заходнім дзеячам пражужалі мазгі мірам, то мы таксама створым свой рух за мір. І мы заснавалі рух Ruch Wolność i Pokój się nazywał. Ja byłam jego sygnatariuszką, jedną z sygnatariuszy. «Свабода і мір». Я была адной з заснавальніц гэтага руху. Мы тады звярнуліся да партнераў на захадзе, чаму вы размаўляеце пра гэта з камуністамі? Давайце цяпер пра мір размаўляць з намі, бо гэта мы хочам міра. Памятаю, як да нас прыехалі прадстаўнікі брытанскіх арганізацый за мір. Tam koczowali przed amerykańską bazą wojskową, natowską przez ileś czasu. Да гэтага яны качавалі каля амерыканскай натаўскай базы. І нехта з нашых калегаў прапанаваў ім паехаць і зрабіць тое самае каля савецкай базы ў Лігніцы. Там жа таксама войска, дык пакачуйце і там. Где советские войски знаходзіліся. Tak, tam. No więc to może tam teraz byście... Так, менавіта. Можа б вы хацелі цяпер там папратэставаць. І тады нехта талкова заўважыў на польскай мове гэта гульня словаў, маўляў, тады б мы былі ўспрыманыя. А нехта запярэчыў: не, мы б былі расстраляныя. Так, пастрэленыя. Такая была сітуацыя і адрозненне. Але гэта таксама была адна з формай актыўнасці. I aktywności. Але вот скажыце шчыра, гэта на нешта ўплывала ва ўнутры палітычнай сітуацыі? Ці гэта хутчэй была такая сімвалічная барацьба, каб паказаць, што вот сцяг ваш узняты барацьбы і што вы не паддаліся? Ці камуністы ўспрымалі вас як рэальную сілу? No nie wiem, do jakiego stopnia, to by znowu trzeba ich zapytać. Не ведаю, да якога ўзроўню ўспрымалі. Пра гэта трэба было б спытацца ў іх. Яны гэта ўспрымалі як вялікую пастаянную непрыемнасць, як праблему. Стварэнне для ворага і суперніка праблемаў мае сэнс. Калі ты ствараеш яму праблему, а ён ад гэтага мае непрыемнасці, то для цябе гэта заўсёды добра. Яны гэта так і ўспрымалі, бо мусілі бясконца гэтым займацца. Яны ўвесь час разбудоўвалі і пашыралі свае спецслужбы. Гэта асобная цікавая тэма. Bardzo ciekawy. У Беларусі вельмі сярод дэмакратычных актывістаў папулярнае слова агентура. Як вы ацэньваеце вот, той дэмакратычны рух у Польшы ў 80-х годах? Наколькі ён быў пранізаны спецслужбамі, ці гэта не перабольшванне, калі сёння вельмі часта кажуць, што кантралявалі нейкія працэсы? Myślę, że procesów nie kontrolowali, ale był rzeczywiście przeszpiclowany, niesłychanie. To znaczy... Думаю, што працэсы яны не кантралявалі, але рух быў моцна імі пранізаны. Былі даследаванні, якія паказалі, што на першым з'ездзе салідарнасці у зале Олівія в Гданьску у верфі каля 20% дэлегатаў былі агентамі, то бок падпісалі нешта са спецслужбамі. То бок 1/5, калі я добра памятаю. Магчыма, я блытаю лічбы, але не думаю. Так прыблізна і было. Гэта былі людзі, якія падпісвалі дамовы аб супрацоўніцтве, згоду на супрацу. Зразумела, гэтая супраца была рознай. Różna była ta współpraca. Вы з такімі людзьмі сёння размаўляеце ці не? Которые ведаеце, што супрацоўнічалі ў той час са службай бяспекі? To zależy, jaka sytuacja jest. Po pierwsze, pewnie w większości nie wiem. Гэта залежыць ад сітуацыі. Па-першае, пра большасць я і не ведаю. У маім атачэнні такіх было няшмат. Усё залежыць ад сітуацыі. З некаторымі, вядома ж, я б не размаўляла. Якая чырвоная лінія, калі б уже не размаўлялі? Што мусіла б стацца ў той час? Jest rodzaj zdrady, której się nie wybacza. No jak na przykład mamy taki przykład z polskiej historii, jak żona donosiła na męża przez ileś lat. Ёсць такая здрада, якую нельга прабачыць. Напрыклад, ёсць такі прыклад з польскай гісторыі, калі жонка гадамі даносіла на мужа. Цяжка сказаць, каб гэта было нармальна. Гэта была гісторыя вельмі вядомага пісьменніка, які, дарэчы, паходзіў з Вільні. Жонка гадамі пісала на яго даносы. Пра гэта нават знялі фільм. Я думаю, што такія рэчы нельга прабачыць. Калі б я даведалася, а я нічога не даведалася, што мой блізкі сябр ці сяброўка ўвесь час на мяне даносілі, to z takimi ja больше nie rozmawiała. Nie sądzę, żebym rozmawiała. Natomiast, no bo jednak jakieś konsekwencje działania ludzkich muszą też być takie publiczne, myślę, że czasem. Bo powinny być niekiekie publiczne następstwy uczynków ludzi. Czasem musieć.
Нядаўна я пачула вельмі сумную гісторыю ад сябра. Гэта ідыёцкая справа, канец 1988 году. Хлопец з улёткамі, ён друкаваў нейкія газеткі, больш нават распаўсюджваў. I nie może strzymać sobie, kab nie pójść na demonstrację. Co prawda, tak zwana higiena i bezpieczeństwo konspiracji wymaga, żeby nie chodzić na demonstracje, jak masz u siebie w domu, coś drukujesz. A правілы бяспекі і канспірацыі вымагалі, каб не хадзіць на мітынгі, калі ў цябе дома сам выдат. Ён гэта парушыў і пайшоў. У апошні момант дэманстрацыі ён трапляе ў рукі міліцыі, яго арыштоўваюць. Ён сядзіць у пастарунку, спалоханы, яму кажуць, што зараз у кватэры адбудзецца вобшук. No i się zaraz wykryją ten nakład cały, co u niego leży, tej książki. А ён баіцца, што там знойдуць тыя кніжкі ці газеты, што там у яго было. І ён пагаджаецца падпісаць з імі дамову аб супрацы. А гэта быў бадай кастрычнік 88 году. No i chyba 2 razy się z nimi spotykał. Oni go głównie pytali, ponieważ wiedzieli, że był w Stanach. Пасля яны двойчы з ім сустракаліся. Паколькі ён да гэтага быў у Штатах, то іх цікавіла, што там адбываецца ў Амерыцы. Шмат ён не паспеў ім сказаць. Але ён зрабіў памылку. Бо ад самага пачатку трэба было пра гэта расказаць сябрам, што ён падпісаў з імі дакумент. Але ён не сказаў. У лістападзе была вялікая бойка міліцыі і студэнтаў каля палацу культуры ў Варшаве. І ён сказаў, што больш з імі сустракацца не збіраецца. І яны яго скрэслілі са сваіх спісаў. То бок ён быў у іх 1,5 месяца. Натуральна, у мяне няма прычынаў з ім не размаўляць. Канешне ж, я з ім размаўляю. Гэта, я б сказала, нешчаслівае здарэнне. Ён сапсаваў сабе картатэку. Бо калі зараз глядзець яго дакументы, то там напісана пра супрацу. Але ў ягоным выпадку гэта насамрэч ні пра што не кажа. Я нездарма пытаюся пра гэту службу бяспекі, таму што я ведаю, што ў Польшы вот наконт пераменаў канца 80-х дагэтуль ёсць спрэчка, асабліва паміж людзьмі, которые бралі ўдзел у тых падзеях, бо перамены гэта адбыліся у выніку ўсё ж такі мірных перамоваў, так? Круглага стала так званага паміж апазіцыяй дэмакратычнай і камуністычнымі ўладамі, генералам Ярузельскім. І многія людзі ў Польшы лічаць гэта здрадай, неправільным напрамкам. Яны лічаць, што трэба было дабіваць камуністаў, паколькі людзі маглі гэта зрабіць. І тады перамены былі без паталогіі. Наколькі вот вы згаджаецеся з этой думкай, ці ўсё ж такі іншага проста выхаду і не было, апрача круглы стол? Myślę, że pewnie nie było. Думаю, што іншага спосабу, апрача круглага стала, не было. То есть не было так, што, прабачце, салідарны збіраецца і выносіць проста сілай Ярузельскага, не ведаю, там вешае на умоўным ліхтары, ну, судзіць, напрыклад. No wtedy Solidarność nie miała tyle siły, to jest taka prawda. Gdyby... Тады ў салідарнасці проста не было такой сілы. Калі б Савецкага Саюзу за нашай мяжой не было ўжо ў 81 годзе, тады ў Польшы спявалі песню «Увойдуць ці не ўвойдуць», а мы не ўведалі, ці ўвойдуць яны. Тады, магчыма, б у 81 годзе тая салідарнасць, у якой, можа, і не было 10 мільёнаў чалавек, няхай 8 альбо 6, то яны маглі б яго сапраўды вынесці разам з усімі. Гэта было рэальна. Wtedy zasadniczą rzeczą było to, że rzeczywiście, no, rzeczywiście był ten wielki brat obok. Тады было прынцыповай справай тое, што побач быў вялікі брат, і пра такое тады ніхто не думаў. А пасля ўлада падрыхтавалася дастаткова ўнутры, і больш не патрэбная была савецкая дапамога. Яны паўгода або амаль год рыхтавалі ваеннае становішча. І ў выніку падрыхтаваліся, пасадзілі тых, каго трэба. Ці вы лічыце гэта добрым шляхам пераменаў? Po pierwsze, no właśnie, że w 89 roku, to właśnie wracam do tego. У 89-м ці ў 88-м у Польшчы не было такой сілы, якая была б у стане гэта зрабіць. Але важна, што ўвесь час была ідэя рэвалюцыі без крыві. Ці можа яна заўсёды быць не крывавай? Не ведаю. Праўда ў тым, што ў польскай гісторыі яна столькі разоў была крывавай, што, магчыма, на гэты раз яна мусіла быць не крывавай. У 70-м годзе яны стралялі ў рабочых. У 44-м загінула палова народа. З паловай я перабольшую, ale гэта ў двукосі. Więc jakby tyle razy te powstania, też była taka pamięć powstań kolejnych. Была памяць пра чарговыя паўстанні. Таму гэтым разам людзі вырашылі, што павінна быць усё мірна. Prawie bez ofiar, bo się okazało, że jednak te ofiary były, ale że jednak będzie to tym... Што мы зробім гэта без крыві, без ахвяраў. Амаль без ахвяраў, бо выявілася, што ахвяры ўсё ж такі былі.
Але гэтым разам мы будзем размаўляць як паляк з палякам. І здавалася, што гэта будзе найлепшы спосаб, тым больш, што на другім баку пачалася перабудова. І таму гэта выдавалася магчымым. На мою думку, праблема была не ў тым, што трэба было больш гвалтоўна ці неяк інакш. Трэба было рабіць усё больш паслядоўна. Праблема ў тым, што гэтыя размовы былі, але пасля змянілася сітуацыя. У нас прайшлі выбары, пасля аказалася, што распаўся Савецкі Саюз, развалілася ўся гэтая канструкцыя. І, шчыра кажучы, трэба было перастаць выконваць гэтую дамову з камуністамі. То есть компромиссу с коммунистами мається на увазі? Tak. Że ten kompromis miał sens jeszcze, jak się zaczynało o nim rozmawiać w 88, to nawet nie, ale w 89. Так, гэты кампраміс меў сэнс, калі пра яго пачыналі размаўляць у 89-м годзе. Праўда, некаторыя пра гэта размаўлялі ўжо ў 88-м. Але адна частка апазіцыі пра гэта ведала, а іншая не. Гэта малапрыемны элемент. Частка апазіцыі хавала ад другой. Частка ўжо хадзіла на нейкія сустрэчы ўжо ў 88-м, а другая частка была яшчэ вельмі наіўная і лічыла, што мы змагаемся ўсе разам. Але ад 89-го году ўжо трывалі агульнавядомыя перамовы. То бок яшчэ перад афіцыйнымі паседжаннямі круглага стала былі і ранейшыя перамовы. У гэтым дапамагаў эпіскапат, то бок каталіцкі касцёл. Эксперты праводзілі гадзіны на перамовах з рознымі камуністычнымі чыноўнікамі. I to ostatecznie przygotowało ten okrągły stół. Więc І гэта ўсё канчаткова падрыхтавала круглы стол. Так, гэта тады была адзіная магчымасць. Іншай не было. Сілай гэтага зрабіць было нельга. Але калі аказалася, што дэмакратычны бок атрымаў абсалютную большасць на выбарах, то ў 90-м годзе не варта было падтрымліваць гэтую фікцыю, гэтую дамову. Бо камуністы ў адзін момант скурчыліся да невялічкай партыі. tego układu, bo nagle komuniści się skurczyli do jakiegoś malutkiej takiej partyjki. Nagle się okazało, że oni mają taką malutką partyjkę, która... Але трэба сказаць шчыра, што праз некалькі гадоў яны вярнуліся ва ўладу. Посткамуністы пад новай шыльдай, Александр Кваснеўскі, который быў у камуністычнай двухкосці партыі польскай, вярнуўся, партыя таксама вярнулася, которая была посткамуністычная. А што тут і сталася? То есть людзі, которые хацелі змяніць уладу Польшы, зноў прагаласавалі за тых, супраць каго вы змагаліся у тым ліку там усе 80-е гады. Tak, bo ludzie się poczuli zdradzeni. To było bardzo istotne. To było bardzo istotne. I to było Так, бо людзі адчулі, што ім здрадзілі. Гэта было вельмі важна. І гэта была адна з самых важных рэчаў, якую не заўважылі на самым пачатку. Я лічу, што адной з самых вялікіх памылак, якія былі зробленыя на пачатку, дзве былі прынцыповыя, а можа і тры. Pierwszy punkt to była ogromny strach przed aparatem bezpieczeństwa ze strony... Першы пункт – велізарны страх перад апаратам бяспекі з боку тых, хто перамог у апазіцыі. Тая апазіцыя з 80-х гадоў, якая перамагла, сярод яе былі таксама розныя тэндэнцыі, розныя напрамкі. Minister ówczesny spraw wewnętrznych, już nie żyjący, spotyka mojego ojca na ulicy i mówi, no widzisz, nie... Калі тагачасны міністр ўнутраных справаў, які ўжо памёр, сустракаў майго бацьку на вуліцы і кажа: «Бачыш, я не баюся хадзіць, хаця насамрэч нічога не вядома». То бок ён прызнаваўся, што баіцца хадзіць па вуліцы, бо служба бяспекі можа нешта яму зрабіць. Таму ён казаў, што не можа дзейнічаць адносна іх востра. Тое, што было характэрным, гэта вялізны страх гэтых элітаў перад апаратам тэрору і рэпрэсій. I tu się zrobiła taki problem, że jedni się bali drugich, a drudzy się bali tych pierwszych. Się okazało... І ўзнікла такая праблема, што адны баяліся другіх, а другія першых. Я памятаю гэта вельмі добра. Людзі таго апарату таксама баяліся. Яны баяліся, што прыйдзе новая ўлада і што тады з імі будзе. А ўлада баялася іх. Вось такая была сітуацыя. І гэта была вельмі вялікая праблема. Іх трэба было, прабачце за мою простую мову, узяць за морду і паказаць, дзе іхнае месца ў шэрагу, выгнаць туды, дзе яны павінны быць. І яны гэтага чакалі. А тут прыйшлі вельмі ветлівыя людзі, якія самі на кожным кроку просяць прабачэння. Яны прыйшлі ў новыя міністэрствы, дзяржаўныя установы і дазволілі круціць сабою любы з бакоў. To był pierwszy punkt. Drugi punkt, niezwykle ważny, to był punkt braku zmiany aparatu sprawiedliwości. Po prostu to... Другі пункт – гэта адсутнасць змены ў апараце юстыцыі. Тое, што сталася, што ўсё пакінулі такім, як гэта была вялізная памылка. Яе так і не здолелі выправіць.
З гэтай праблемай мы змагаемся дагэтуль. Komunistyczni, którzy Камуністычныя суддзі, якія агучвалі прысуды пасля тэлефонных званкоў, ale im wyżej не ўсе, вядома, але многія, чым вышэй у структуры, тым часцей гэта рабілі. uzyskali niezawisłość. І з дня на дзень яны раптам сталі незалежнымі. То бок яшчэ ўчора яны былі залежныя, а на наступны дзень ужо не. Tak zostali, że tak powiem, osadzeni. І яны атрымалі ў сістэме такое месца, Ta grupa zaczęła што гэтая група прызначала чарговых суддзяў. Ta patologia jakby to powiedzieć, przetoczyła się przez całe 30 lat Polski niepodległej. Ona У выніку гэтая паталогія ператрывала ўсе гэтыя 30 год гісторыі незалежнай Польшчы. Яна захавалася. Сёння можна запярэчыць. Ну як? У судовай сістэмы пасля 30 год, дзе ты можаш бачыць камуністаў? Гэта ж маладыя людзі. Так, сапраўды, гэта маладыя людзі, але гэтая сістэма пачкавалася, бо такім чынам прызначаліся новыя суддзі. Гэтая група сама прызначала наступных, і яна ніколі не ачысцілася. Мой светлай памяці тата заўсёды задаваў такое пытанне, на якое мала хто ў Польшчы мог адказаць. Ilu sędziów zostało stalinowskich, z czasów stalinowskich, którzy wydawali wyroki na śmierci na opozycjonistów, czy w ogóle na rakowców. Колькі людзей, колькі суддзяў са сталінскіх часоў, якія прысуджалі апазіцыянераў на смерць, жаўнераў арміі краёвай, колькі з іх асудзілі ў незалежнай Польшчы? Адзін, бо толькі аднаму агульны сход суддзяў выдаў згоду на зняцце імунітэту. Быў зняты толькі адзін імунітэт з пераліку ўсіх суддзяў. Вядома, нехта памёр, але каб зняць, так толькі аднаму. І гэта было ў 1990 годзе. Гэта была вялізная памылка, бо гэта адразу запусціла атруту ў сістэму. То бок на самым пачатку была такая атрута ў сістэме. Апошняя прычына, але не найменш важная, гэта праблема шокавай тэрапіі. Было прыдумана нешта цалкам ідыёцкае. Рух «Салідарнасць» быў працоўным рухам. Левы. Tak, w jakimś sensie takim, on bardziej przypominał chrześcijańskie związki zawodowe najbardziej. Так, у нейкім сэнсе левы. Мне ён найбольш прыгадваў хрысціянскія прафсаюзы, але аднак гэта быў рух рабочых. І было прыдумана, што рэформы будуць адбывацца цаною гэтых рабочых. Калі завод не прыбытковы, то мы яго зачынім. А тое, што пасля будзе з гэтымі людзьмі, ужо нікога не цікавіла. Ну, бывае. No to coś się z nimi stanie. Але сёння вы ходзіце па вуліцах Варшавы, людзі з усходняй Еўропы, з Азіі, усе хочуць ехаць, ну, магчыма, не ўсе, але вельмі шмат людзей працаваць у Польшу, таму што яны лічаць, што Польша вельмі хутка развіваецца эканамічна. Паглядзіце, мы ж записываем эту размову побач з хмарачосамі ў Варшаве. І палякі не так ужо часта выязджаюць працаваць на захад, як это было раней. Так можа, гэта шокавая тэрапія принесла все-таки поспіх Польщі? No tutaj należy sobie zapytać się, bo to jednak 30 lat minęło, prawda? Po 30 latach to można przypuścić. Трэба было б задаць пытанне. Мінула ўсё ж 30 год. Праз 30 гадоў, я так дапускаю, можа запрацаваць любая змена. Тым больш, што палякі аказаліся вельмі прадпрымальным народам. Бо раней у сувязі з гістарычнымі абставінамі палякаў так не ўспрымалі. Kojarzeni, że tutaj w Polsce, na tych terenach w ogóle to Żydzi byli tymi, którzy prowadzili interesy, robili. У Польшы на гэтых землях гэта габрэі былі тымі, хто займаўся бізнесам. А самі палякі гэтым не займаліся. Але аказалася, што яны вельмі меткія, ахвочыя да бізнесу. Актыўныя, едуць за мяжу, паваротлівыя. Ja liczę, że to szokowa terapia. O której możemy mówić, bo ja odpowiadam przede wszystkim na pytanie, dlaczego nagle ludzie wrócili do komunistów w 1993 roku. Ja odkazuję na pytanie, czemu ludzie raptem wrócili do komunistów w 1993 roku. Szokowa terapia była 3 gody, od 89 do 93. Ludzie ubaczyli, że w ich gamancach roztwarzyli się groszy. Że oni odkładali sobie na kwaterę, a mogą teraz za to kupić sobie jeden obiad. Іх заводы банкрутуюць, а ім яшчэ кажуць, што гэта яны павінны заціскваць пас і эканоміць. Ja tutaj jestem zwolenniczką jednak teorii laureata Nagrody Nobla, czyli pana Sztyglica, który napisał bardzo taką... Я тут прыхільніца нобелеўскага лаўрэата ў эканоміцы, спадара Сцігліца. Мне вельмі падабаецца гэтае параўнанне. Калі пры шокавай тэрапіі у цябе ёсць старая, палатаная вопратка, стары плашч, і ты з імі ўжо нічога не зробіш, то за колькі ты яго прадасі? Ты можаш яго прадаць за 5 злотых, але новую вопратку за 5 злотых ты ўжо не купіш. Калі ты гэта зробіш, то табе будзе вельмі холадна, бо чарговай вопраткі за гэтую суму ты не набудзеш.
Тым жа самым было закрыццё заводаў пасля іх ліквідацыі, zakładów, якіх немагчыма было ўжо адчыніць. Людзей выкінулі ў халодную ваду. wrzucono... І яны сказалі: «О, не, дык нават пры камуністах было лепш». Я памятаю выбарчую кампанію свайго таты, я тады раздавала улёткі. То мы намагаліся падаваць улёткі людзям партрэтам таты ўверх, а не са значком салідарнасці. Людзі не хацелі браць улёткі, калі бачылі знак салідарнасці. Здаецца, гэта быў 93-й год, або неяк адразу пасля. dojazdowej rozdawali. To był rok chyba właśnie 93 albo jakoś zaraz potem. А ці гэтыя посткамуністы такія кепскія для Польшчы аказаліся? Яны ўвялі краіну еўразвяз, у НАТО, рэформы таксама былі пры гэтых камуністах. No tak, oni w sensie geopolitycznym to ja bym powiedziała, że oni się nawet może bardziej bali niż współcześni nasi wolnościowcy. Ну так, у геапалітычным сэнсе яны, магчыма, баяліся нават больш, чым нашыя сучасныя незалежнікі. Я гляджу цяпер на следчыя камісіі ў польскім сэме, і яны нагадваюць мне больш прапагандысцкія спектаклі, але ніякія не следчыя камісіі. І я прыгадваю следчую камісію, якую згадзіліся стварыць камуністы. Яны былі перакананыя, што пануе дэмакратыя і што трэба ў сэме стварыць сапраўдную следчую камісію, што будуць розныя напрамкі, апаненты ўлады, тагачасных камуністаў. А па сутнасці гэтая камісія іх у выніку зрынула. Komisja Rywina to była komisja śledcza, która pokazała całe problemy prywatyzacji mediów. Гэта была так званая камісія Рывіна. Яна паказала праблемы прыватызацыі медыяў у Польшчы, карупцыйныя спробы прыватызацыі польскай тэлевізіі. Камісія працавала пры камерах, яе дазволілі паказваць жыўцом, дазволілі, каб там былі чальцы апазіцыі, добрыя сябры апазіцыі. Зараз гэта немагчыма ўявіць. Зараз мы маем дэмакратаў, якія б да такога не дапусцілі. А тыя ўсё ж лічылі, у краіне дэмакратыя, і мы, маўляў, нічога не можам зрабіць. Таму дазволілі. Tak samo było trochę z tą Unią Europejską i NATO. W swoim czasie, w momencie, kiedy oni byli przyciśnięci, że tak powiem, do ściany. Тое ж самае было за ўразвязам і НАТО. Яны былі прыціснутыя да сцяны. У некаторых справах я б не сказала, што яны былі больш дэмакратычныя, але, бадай, дастаткова дэмакратычныя. Праблемай былі старыя сувязі, асабліва з былымі спецслужбамі, а пасля з бізнесам. Бо гэтыя сувязі перайшлі на грошы. Цяпер кажуць, што ў Польшы не было алігархіі, але нейкая форма алігархіі ўсё ж была. Магчыма, не такая, як ва ўкраіне, вядома ж, але была. І яна мела пачатак менавіта там. І посткамуністы гэтаму спрыялі, бо гэта былі іх сябры. To niewątpliwie postkomuniści temu sprzyjali, bo to byli ich koledzy. І апошняе пытанне. Улічваючы тое, што сённяшняя польская апазіцыя, да якой вас таксама многія адносяць, традыцыяналісты, як версіі, ці кансерватары, называюць сённяшнюю ўраду Польшчы антыдэмакратычным або параўноўваюць з Лукашэнкам, а папярэдні, калі кіравала права справядлівасць і кансерватары, цяперашнія ўлады называлі іх антыдэмакратычнымі, вы страцілі таксама і працу, стварэнне белсату, якога ўдзельнічалі самага першага дня. Ці вы адчуваеце, што таксама вот это вот змаганне ваше ў часы салідарнасці у нейкім сэнсе не дало той плён, за які вы змагаліся? Ці ўсё ж такі гэта нармальная сітуацыя і нічога надзвычайнага і заганнага не адбываецца? Tak i powinno być u demokraty. Nie, ja uważam, że się odbywa coś nadzwyczajnego. Teraz absolutnie uważam. Не, я лічу, што адбываецца нешта надзвычайнае. Абсалютна. Я лічу, што кагосьці выкідаюць пасля 32 год працы, так як мяне, пасля стварэння вялікай справы, а я лічу, што гэта была вялікая справа, з дня на дзень выкідаюць дысцыплінарна, без аніякіх пенсійных бенефітаў, без практычна нічога, то гэта ненармальна. Але гэта толькі мой адзінкавы прыклад. Ale on nienormalny. Jeżeli mojego męża, ambasadora w Kijowie, odwołuje się z dnia na dzień do Warszawy, nie wiadomo jaki on ma status, prezydent się nie godzi na jego odwołanie. Калі майго мужа, пасла ў Киеве, з дня на дзень адклікаюць у Варшаву, невядома які ў яго статус, бо прэзідэнт не пагаджаецца на яго адкліканне. У Канстытуцыі напісана, што паслоў прызначае і адклікае прэзідэнт. І ён з гэтым не пагаджаецца. Але нягледзячы на гэта, яго выклікаюць у Варшаву. Садзіць на мінімалку. Невядома, па якой прычыне так робіцца. І гэта таксама ненармальна. Гэта нельга назваць нармальнымі адносінамі. Незалежна ад таго, што казала і якія прэтэнзіі цяперашняя ўлада мела да папярэдняй, калі тая была пры ўладзе, to ja bym сказала, że sytuacja pogłębiaється. Widzę, że w tamtym czasie, ja pracowałam w telewizji polskiej, której teraz już mogę to wprost powiedzieć, jako już osoba
dalece emerytowana z tego wszystkiego, no której sposób У той час я працавала ў польскай тэлевізіі, і цяпер я магу казаць наўпрост. Спосаб працы ТВП мне зусім не адпавядаў. Гэта была прапагандысцкая тэлевізія, і гэта мне вельмі не падабалася. Я маю на ўвазе польскую частку. Былі праблемы, звязаныя са звальненнем людзей. Зняцця адных ці другіх, нейкага кумаўства, авансу для сваіх. Ale ja uważam, że to się z każdym momentem pogłębia w tej chwili. Ja się boję myśleć, co będzie przy następnym obrocie po prostu, jeżeli on w ogóle nastąpi. Але я лічу, што гэта з кожным імгненнем паглыбляецца. Я баюся падумаць, што будзе пры чарговым абароце, калі ён увогуле адбудзецца. Калі справа пачынае датычыць выбараў і пачынаецца ўмяшанне ў працу выбарчай камісіі, пазбаўлення грошай галоўнай апазіцыйнай партыі на выбарчыя патрэбы. Пасля частка чальцоў выбарчай камісіі кажа, што яна ставіць пад сумнеў рашэнне найвышэйшага суду. У выбарчай камісіі, нават рэспубліканскага маштабу, няма паўнамоцтваў, каб ставіць пад сумнеў рашэнне найвышэйшага суду. Ona to kwestionuje i zaczyna być problem, czy będą uznane kolejne wybory. І пачынае быць праблема, а ці будуць прызнаныя ўвогуле наступныя выбары. Бо такая праблема перад намі цяпер стаіць. Бо нехта скажа, што яны былі няправільныя. Да гэтага часу ў Польшчы такой праблемы не было. Выбары прызнавалі ўсе, і ўсе лічылі іх сумленнымі. Упершыню будзе праблема з прэзідэнцкімі выбарамі. Мы ідзем на адзін мост далей. Uważam, że idziemy o jeden most za daleko. Самае кароткае напрыканцы, дык это што крызіс некай дэмакратыі ў Польшы вы лічыце адбываецца. Это ж тыя самыя людзі, з якімі вы змагаліся за свабоду. No ludzie się zmieniają, prawda? Część była w partii, a potem została opozycjonistami na przykład, znam tak. Людзі змяняюцца. Частка была ў партыі, а пасля стала апазіцыянэрамі. Я сама такіх ведаю. Нават некалькі сталіністаў змянілі погляды і сталі апазіцыянэрамі. Пад уплывам розных умоваў людзі могуць вельмі змяняцца. Вярнуся да той думкі, якую я сказала на пачатку. Магчыма, мы вельмі далёка адышлі ад часоў камунізму, і людзі проста пра гэта забыліся. Гаворка не толькі пра людзей, якія нешта робяць, але і пра тых, хто за імі ідзе. Гэта ўсё вельмі небяспечна. Nikt nie ma władzy i nie walczysz w demokracji o władzę na zawsze. W demokracji walczysz o władzę na jakiś czas i masz zwyciężyć, wygrać z przeciwnikiem. Nie masz go zniszczyć. У дэмакратыі няма барацьбы за ўладу назаўсёды, а на некаторы час. Ты мусіш перамагчы праціўніка, а не знішчыць яго. Калі я чую, што цяперашні ўрад хоча знішчыць права і справядлівасць, то гэта не окей. Знішчыць гэта не тое, што павінна быць у дэмакратыі. Знішчыць можна ў дыктатуры. Я гэтым вельмі занепакоены і лічу, што мы зайшлі вельмі далёка ў сувязі з гэтым не бачым пагрозаў. I to jest zresztą taki dramatyczny problem kolegów, z którymi ja przecież pracowałam z Białorusi, dla którym Мы не бачым пагрозаў, і гэта драматычная праблема для калегаў, з якімі я працавала, з Беларусі. Ім усе польскія праблемы падаваліся абсурднымі, бо яны сутыкаліся з непараўнальна горшымі праблемамі. Увогуле не было ніякага параўнання з тым, што было ў Польшчы. Яны махалі рукой. А зараз яны трапілі галавой аб сцяну. Іх проста выкінулі ў выніку гэтых палітычных працэсаў у Польшчы. Няма такога часу, няма такой краіны, каб не быць асцярожнымі. Nie ma takiego czasu, kiedy nie trzeba na to bardzo uważać po prostu. Дзякуй вам за размову. Dziękuję.